Беларусі праўда – гэта злачынства. Гэта не метафора. Гэта рэальнасць. Яны не тэрарысты. Яны журналісты. І сёння яны за кратамі. Хто яны? І чаму мы мусім пра іх гаварыць? Беларусь – адна з самых небяспечных краін для журналістаў у Еўропе. Па дадзеных Беларускай асацыяцыі журналістаў за кратамі зараз знаходзіцца 37 журналістаў. Імёны некаторых з іх нават не агучваюцца. За сваю працу ў Беларусі яны атрымалі вялікія тэрміны зняволення, некаторыя больш за 10 гадоў, за артыкулы, за фота, за стрым з плошчы. У турмах жанчыны і мужчыны, маладыя і дасведчаныя. Іх віна у тым, што яны рабілі сваю працу. І за гэта сталі палітвязнямі. Па звестках праваабаронцаў на дадзены момант у Беларусі 1148 палітвязняў. Насамрэч іх у разы болей. Вельмі часта сваякі не апублічваюць факт затрымання за палітыку, мяркуючы, што іх сваякам ад гэтага будзе толькі горш. Ці так гэта насамрэч? Гэта цалкам неправда. Я маю свой асабісты досвід і ведаю тое, што насамрэч рэчаіснасць у нас крышку іншая. Жоўты колер нам пазначае не праваабарончы цэнтр. Жоўты колер нам пазначае опер. І оперу і рэжыму ўсё роўна, што пра яго кажуць тут у замежжы. На думку Олега Кулешы, калі вы не будзеце распавядаць пра сваіх затрыманых родных, праваабаронцы не даведаюцца пра іх. Гэта асабліва важна зараз, бо тады палітвязні могуць трапіць у міжнародныя спісы, што дапаможа ў іх вызваленні. Калі вы маўчыце, вы фактычна абмяжоўваеце іх магчымасці. Вы павінны быць іх голасам, нават калі знаходзіцеся ў Беларусі, і выкарыстоўваць праваабарончыя рэсурсы для фіксацыі гэтых выпадкаў. Спадар Олег падкрэслівае, што прызнанне палітвязням ніяк не ўплывае на лёс арыштанта. Ён ужо у канцлагеры пазначаны жоўтым колерам. Суадносна, ён ужо мае ўсе прэферэнцыі, скажам так, умоўныя ад гэтага рэжыма. Горш яго становішча не будзе. Ці яно палепшыцца? Я не ўпэўнены, што яно будзе палепшана ад таго, што пра іх маўчаць. У любым выпадку рэжым заўжды палохаецца трох асноўных рэчаў. Гэта першае – салідарнасць людзей, другое – гэта агалос, і трэцяе – гэта праўда. Вось другое і трэцяе, агалос і праўда – гэта акурат наш выпадак, калі трэба, наадварот, казаць і пра палітвязняў, калі трэба пра іх агучваць і гэтак далей. Іншая справа, што гэта павінна быць і са згоды сваякоў. Тут я цалкам падтрымліваю любую праваабарончую пляцоўку, і міжнародную, і нашы беларускія пляцоўкі, таму што на гэта патрабуецца згода. Згода ад сваякоў. Олег Кулешы быў асуджаны па карагоднай справе ў Берасці. Ён не згодны з тым, калі яго і яго калег называюць былымі палітвязнямі. Ён так тлумачыць сваю пазіцыю. Былым палітвязням я стану толькі тады, калі з мяне будуць зняты, непасрэдна па мне, у горадзе Берасці будуць зняты ўсе абвінавачанні. І тады я стану былым палітзняволеным. Да гэтага часу я з'яўляюся палітзняволеным, які адбыў свой тэрмін і знаходзіцца ў прымусовай дэпартацыі. На жаль, гэта таксама наша рэчаіснасць і гэта наша сучаснасць. І аб гэтым таксама трэба казаць вельмі гучна, таму што калі чалавек выходзіць з калоніі, ён не вольны, ён знаходзіцца ў Беларусі. Беларусь сама з'яўляецца калоніяй на сённяшні дзень, цалкам уся. Каця і Даша вялі стрым з плошчы. Іх асудзілі як тэрарыстак. Кожная гісторыя беларускага журналіста за кратамі – гэта драма, у якой няма месца справядлівасці. Нядаўна Лукашенка выпусціў частку палітвязняў, сярод якіх было і некалькі журналістаў. Але за гэты час рэжым набраў новых. Рэпрэсіўны працэс не спыняецца. Лукашенка гандлюе людзьмі, робіць з палітвязняў інструмент. Каб змяніць сітуацыю, беларусы ў эміграцыі павінны дзейнічаць так, каб перашкодзіць этой гульні. Што мы можам зрабіць? Перадусім, не даць беларускай тэме знікнуць з міжнароднай павесткі. Не дапусціць, каб Лукашенка, як раней, 5 гадоў саджаў, потым вызваляў, а пасля яшчэ атрымліваў грошы ад еўразвязу. Сёння палітвязні – закладнікі рэжыму. І мы ўсе разам – закладнікі этой сістэмы, што працягвае жыць за кошт гандлю чалавечымі жыццямі. Ці варта гандляваць закладнікамі? Ну, у выпадку, калі будуць скончаны рэпрэсіі, магчыма, і варта. Пакуль рэпрэсіі не скончаны, мы проста пасвабаждаем месца іншым, і ўсё. І я магу сказаць, што
67 пеніцыярных устаноў у Рэспубліцы Беларусь дазваляюць фактычна пасадзіць усю краіну. Гэта жудасная сітуацыя, з гэтым трэба весці барацьбу. Што можа зрабіць кожны беларус у эміграцыі? Удзельнічаць у маршах, шэсцях, супольных заявах, ствараць падзеі, куды запрашаюцца замежныя партнёры. Гэта не толькі справа палітыкаў, гэта справа кожна. Сёння палітвязні жывуць у інфармацыйным голадзе, але ім патрэбна ведаць. Яны не адны. Калі мы маўчым, рэжым перамагае. Калі гаворым, даём надзею. Ты таксама можаш стаць іх голасам. Напішы, распавядзі, падтрымай. У цемры нават свечка мае значэнне.